Яшчэ памалюем. Не-не-не, надакучыла. Мы цэлы альбом ужо змалявалі. Нават два. Тады ў хованкі, а? Гульня, вядома, цікавая, але ж мы ў яе ўжо сёння гулялі. І доўга. Ну, я не ведаю. Ой, дзяўчынкі, хлопчыкі, прывітанне. О, салют усім. Прывітанне, сябры. Тут наша Яна і Буслік засумаваць надумалі. І то ім не так, і гэта не гэтак. Проста хочацца чаго-небудзь новенькага, невядоменькага. Ну, дзе ж я вам такое вазьму? А давайце ў нашых гледачоў спытаем. Сапраўды, можа, яны што-небудзь параяць. Цудоўная ідэя. Дзяўчынкі, хлопчыкі, што вы прапануеце? А? Што-што? Я чую нешта пра анекдот. Ага, і пра вясёлыя гісторыі. Ага. Дык гэта тое, што трэба. Абвяшчаю, што сёння ў нас вечар смеху. Ух ты! Здорово, здорово! Гляджу, вам гэта падабаецца. Ну, яшчэ я! Сябры, далучайцеся! Каронны нумар нашай праграмы — парад анекдотаў і жартаў пра вас! Мы будзем расказваць і паказваць, а ваша задача — весела смяяться. Разам з намі! Мы пачынаем! Хлопчык уваходзіць у кухню Ля-ля-ля-ля-ля. Што ў нас тут смачненькага? і бачыць на стале цукеркі. Цукерачкі. Съем-ка я их усе. Ням-ням-ням. Праз некаторы час у кухню уваходзіць яго малодшая сястрычка. Па-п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 а. Ты што, з'еў усе цукеркі? Ну так. І пра мяне не падумаў. Вядома, падумаў. Чаму ж я паспяшаўся іх так хуценька з'есці? Пам-пам-пам. Прыходзіць мама з працы. Прывітанне, дзеткі! Прывітанне, мамачка! А што вы сёння зрабілі карыснага, мае даражэнькія? Я посуд памыла, а потым яго выцірала. Якая малайчынка! А ты чым пахвалішся, сынок? А я, мамачка, усе осколки аккуратненько подмел и хуценька на сметнік вынес. Прыходзіць доктар да хворага хлопчыка. А ягоная сястрычка бегае вакол яго басанож. Так, хто тут у нас хворы? Так, давай сюды паглядзім. Открывай рот і скажы «а». А. Зразумела, у цябе ангіна. Вось, прымай лекі. А я не хварэю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Якая ты малайчынка, але чаму ты, прыгажуня, бегаеш басанож? Таксама захварэеш, надзень тапачкі. А ты, даражэнькі, прымай лекі і папраўляйся. О, дзякую. Ага. Вялікі дзякуй. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ты чула, што табе доктар сказаў? Чула, што я малайчына і прыгажуня. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Мама і дачка гуляюць у шахматы. А калі вось так? М? І тут уваходзіць маленькі сынок. Ой, а можна я таксама з вамі ў шахматы пагуляю? Як утрох у шахматы гуляць, сынок? А вось так, вы скідвайце ўсе фігуры ў мой грузавік, а я іх тату павязу. Стаіць дзяўчынка сярод вуліцы і плача. Падыходзяць да яе людзі. Дзяўчынка, што здарылася? Ты згубілася, маленькая. Ой, а як жа ты згубілася? А я на батуце скакала, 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 скакала. Падыходзіць сын да мамы. Мам, М? а памятаеш, як ты абяцала, што калі я атрымаю васьмёрку, то ты мне дазволіш гуляць цэлы дзень? Памятаю, сынок. А што? Ну вось, значыць, сёння мне можна гуляць паўдня. Ну што, вясёлы вечар у нас атрымаўся. Вельмі! А вам, сябры, ён спадабаўся? Яшчэ б! Гэта ж была іх ідэя наладзіць парад жартаў і анекдотаў. Дзякуй вам вялікі за гэта. Вы нас ад суму ўратавалі. Ага. Ведаеце што? Зараз мультфільм будзе. Ура! Глядзім, сябры. Ой, добра мы сёння павесяліліся. Ага, я так смяяўся, што я нават стаміўся. Тады трэба класціся спаць хутчэй. Трэба, бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І цікавых усім сноў, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.